Лукашенко не хоча ў Рым, а некалі ж вельмі хацеў. Лукашенко будзе дапамагаць Ірану. Калапс на пераходзе ў каменным лозе. Сумная гадавіна. Добрый дзень. У нас навіны па-беларуску пра Беларусь. Пачынаем. 22 жніўня Лукашенко цэлую гадзіну шчабятаў перад журналістамі свайго пула. Сярод іншае ён сказаў, што Рым не падыходзіць для мірных перамоваў па ўкраіне. Женева, Турция, там, Эмираты и так далее. Я говорю, ну, в Рим ехать как-то нам, православным. Да, говорит, я так и понимаю. А як же тады ён сам 2 разы туды цягаўся? Яшчэ і Колю з сабой браў. І каму это нам? Ён же кажа, што не ваюе ва ўкраіне. А як перамовы, дык тут, так тут. З такой логікі і Турцыя і Аб'яднаныя Арабскія Эміраты з Катарам не падыходзяць. Але ж лётае туды Лукашенко рэгулярна. Ці это іншае? Як думаеце? Калі для вас бяспечна, напішыце. Украінская разведка паведамляе, што Іран тайна вядзе перамовы з рэжымам Лукашэнкі аб абаронным супрацоўніцтве. Нелегітымны кіраўнік Беларусі паводле службы знешняй разведкі Украіны абмяркоўвае з Тэгеранам дапамогу ў аднаўленні іранскага ваеннага патэнцыялу, падарванага вайной з Ізраілем. 20 жніўня прэзідэнт Ірана Масуд Пезешкіян прыляцеў у Мінск. Афіцыйна гандаль, інвестыцыі, навука і адукацыя, каардынацыя ў міжнародных арганізацыях. Але украінская разведка сцвярджае, насамрэч гаворка пра вайсковую падтрымку. Тое, што Ірану дазволілі пастаўляць у Беларусь бульбу, моркву, рэпу і іншую гародніну, гэта толькі знешні фасад, за якім хаваецца зусім іншае. І Лукашенко не супраць дапамагчы свайму іранскаму калегу, асабліва яшчэ калі ён мае чым заплаціць. Раней CNN паведамляў, што Іран незадаволены абмежаванай падтрымкай Расіі падчас чэрвеньскага канфлікту з Ізраілем. Тэгеран называе заявы Крамля мінімальнай дапамогай у параўнанню з тым, як сам дапамог Маскве дронамі і тэхналогіямі з пачатку вайны Расіі супраць Украіны. Беларусь уводзіць ліцэнзаванне на вываз яблыкаў. З 1 верасня гэтага года экспарт яблыкаў будзе магчымы толькі па разавых ліцэнзіях. Ліцэнзіі выдае Міністэрства гандлю, але толькі пасля ўзгаднення з Мінсельгасхарчам, аблвыканкамамі і Мінгарвыканкамам. Афіцыйна гавораць, так хочуць забяспечыць унутраны рынак у міжсезонны перыяд. Сёлета ўраджай яблыкаў шмат дзе па краіне меншы, чым чакалі. Перашкодзілі вясеннія замаразкі падчас цвіцення. З гэтай нагоды нават дазволілі купляць яблыкі ў еўразвязе. Але ці спыніць гэта іх вываз у Расею? Бо больш жа няма куды везці. Наўрад ці. Бо вывозіць будуць у першую чаргу тыя, хто і атрымае гэту ліцэнзію. 20 жніўня з Байканура стартаваў біяспадарожнік Біён-М. Сярод больш як 30 эксперыментаў на борце і беларускі. Называецца ён «У космас са сваімі памідорамі». Насенне беларускіх таматаў з іўя будзе цэлае падарожжа, замацаванае звонку спадарожніка. І толькі падчас вяртання яго схаваюць унутр, каб не згарэла. Пасля пасадкі спадарожніка насенне вернуць у школы, каб вучні самі вывучылі, ці выжывуць космапамідоры і як космас паўплывае на іх прарастанне. Эксперымент аб'ядноўвае 2 памідорныя сталіцы – беларуская Іўя і расейскі Мінусінск. Менавіта там, як лічыцца, вырошчваюць адны з найлепшых гатункаў таматаў. Можа, яшчэ і Лукашэнку разам з атачэннем таксама запусціць на арбіту? Як некалі народ прапаноўваў Гагарыну ўзяць Мікіту. Моцныя гаспадарнікі ці крэпкія хазяйственнікі, як называе сябе чынавенства, чарговы раз дагаспадарыліся. Беларуская нафтаперапрацоўка стала стратнай. І разам з ёй эканоміка рэгіёну. Крызіс у нафтавай галіне, што пачаўся летась, сёлета цягне за сабой усю краіну. За 7 месяцаў гэтага года валавы ўнутраны прадукт Беларусі амаль спыніўся. Рэгіёны буксуюць. І толькі Мінск з вобласцю цягнуць на сабе ўсю краіну. На Віцебшчыне мінус амаль 3% прамысловасці. На Гомельшчыне мінус 2,6%. А галоўная дзірка ў бюджэце – Мазырскі нафтаперапрацоўчы завод. За студзень-май прадпрыемства села ў мінус на 757 мільёнаў рублёў. Продажы нафтапрадуктаў сталі глыбока стратнымі, больш за 6% са знакам мінус у раённай статыстыцы. Калі аграрныя рэгіёны падкасіла сельская гаспадарка, то індустрыяльныя упалі разам з нафтаперапрацоўкай.
У Міхановічах пад Мінскам з'явіўся аўтамат з чыстай вадой. Усталявалі яго за крамай суседзі. Карыстацца ім вельмі проста. Устаўляеш бутэльку, опускаеш манеты ў манетапрыёмнік, націскаеш старт і калі ласка. Хочаш, перад наборам вады можаш праазаніраваць тару. Проста трэба націснуць адпаведную кнопку. А 50 гадоў таму нам у школе распавядалі, як добра жыць у Савецкім Саюзе. Пі вады хочаш з крана, хочаш з калодзежа, колькі ўлезе. А ў праклятых капіталістаў за гэта бяруць грошы. Аж прыйшоў і ў Беларусь гэты капіталізм. Калапс на беларуска-літоўскай мяжы. На пераходзе Каменны Лог людзі суткамі чакаюць выезду ў Літву. Колькасць аўтамабіляў у чарзе ўсё расце. За суткі колькасць машын павялічылася з 290 да 630. Літва прапускае толькі палову легкавых аўто ад нормы, а ў пэўныя часы і зусім ніводна. У адказ на хаос у пункце пропуску дзяжураць медыкі, арганізаваны падвоз прадуктаў і прамысловых тавараў. Працуюць кавярня і аграсядзіба. Камунальныя службы ставяць дадатковыя кантэйнеры для смецця і праводзяць уборку тэрыторыі. Улады ва ўсім абвінавачваюць літоўскі бок. Не выконваюць нормы пропуску транспарта. А вы як думаеце, чыя ў гэтым віна? Зараз напружанасць крыху знізілася, але праблема ўсё яшчэ на кантролі ўладаў Ашмянскага раёну. 86 гадоў таму, 23 жніўня 1939 года ў Маскве паміж Савецкім Саюзам і нацысцкай Германіяй быў падпісаны так званы пакт аб ненападзе, вядомы як пакт Молатава-Ріббентропа. Да гэтага дакументу далучаўся сакрэтны пратакол, які прадугледжваў падзел усходняй Еўропы на сферы ўплыву паміж дзвюма таталітарнымі дзяржавамі. Беларусь апынулася на мапе гэтых дамоўленасцяў. Ужо ў верасні 1939 года савецкія войскі ўвайшлі ў заходнюю Беларусь. Пакт стаў сінонімам здрады і геапалітычнага цынізму, які каштаваў жыцця мільёнам людзей. Праз 50 гадоў 23 жніўня 1989 года адбыўся адзін з наймацнейшых мірных пратэстаў у гісторыі. Каля 2 мільёнаў людзей узяліся за рукі і стварылі жывы ланцуг ад Вільні да Таліна. Праз 3 балтыйскія рэспублікі, якія ўваходзілі тады ў склад Савецкага Саюзу. Акцыя «Балтыйскі шлях» была прымеркаваная да 50-годдзя падпісання пакта Молатава-Ріббентропа і стала сімвалам еднасці, салідарнасці і жадання свабоды. Яна стала важным крокам на шляху да незалежнасці Літвы, Латвіі і Эстоніі, паказаўшы ўсяму свету сілу мірнага супраціву. Яшчэ праз 20 гадоў у 2009 годзе ў Еўропе было прынята адзначаць 23 жніўня як дзень памяці ахвяр таталітарных рэжымаў. Менавіта з гэтай нагоды 23 жніўня ў Варшаве каля Катынскага помніка сабраліся беларусы, каб ушанаваць памяць ахвяр нацызму і бальшавізму. І не толькі беларусы, але палякі, татары, прадстаўнікі іншых народаў. Арганізаваў акцыю «Рух солідарнасці разам». Это было великое достижение для Европы, что в 2009 году гэтая дата зрабілася афіцыйна агульнаеўрапейскім днём ушанавання памяці ахвяр сталінізму і нацызму. Але ж вы бачыце, так, што нашаткі таталітарных рэжымаў і зараз дастаткова добра існуюць, я кажу пра Пуціна і Лукашэнкі. Але ж беларусы проста абавязаны нагадваць всім пра злачынства тых таталітарных рэжымаў, каб сённяшнія бандиты і ГБшнікі, так, не забілі десяткі мільёнаў людзей, бо яны хочуць гэта зрабіць. Да Катынскага помніка былі ўскладзеныя кветкі і запальныя знічы. Дарэчы, сёння іншая дата. Споўнілася 5 гадоў, як Лукашенка бегаў з аўтаматам каля сваёй рэзідэнцыі ў Мінску. Згадалі пра гэта Азаронак з Казаковым на стрыме ў Азаронка. История с автоматом, она ведь про отсутствие страха перед любым глупейшим происшествием, будь то неуправляемая толпа до, не знаю, мирового кризиса. Президент идет, не боясь. Он решает и говорит «нет», когда это нужно сказать. Поэтому то же самое. Забрали квартиры? Мы говорим вам «нет», вы их никогда не получите. Каб бегаць з аўтаматам за сцяной амапаўцаў супраць бяззбройных людзей вялікай смеласці не трэба. Ды яшчэ ў той час, калі людзі сышлі. А забраным кватэрам не дужа радуйцеся, жыццё яно такое, што могуць забраць і ў вас. Гэта пакуль усе навіны. Падпісвайцеся на наш канал, стаўце падабайкі, пішыце каментары. Это вельмі важна для нас. Калі вядома, для вас это бяспечна. Калі не, проста глядзіце і распавядайце знаёмым.
З вами быў Зміцер Лупач. Да пабачэння. Жыве Беларусь!